Да 90-годдзя знакамітага майстра манументальнага жывапісу Гаўрылы Вашчанкі адкрылася выстава, якая займае ўвесь другі паверх палаца мастацтва. Аўтар пейзажаў і партрэтаў у пазнавальнай бурштынавай каларыстыцы пайшоў з жыцця 4 гады таму. Велізарную спадчыну мастака захоўвае ягоны сын, які стаў куратарам гэтай выставы. Працаваў да апошніх дзён, пакуль мог хадзіць. У мяне не было такой прынцыпа, як у Пікаса, 4 працы ў дзень, это, на мой погляд, это профанацыя. Ён рабіў то, што яго душа прасіла. А душа прасіла выяўляць роднае, і суровы манументальны жывапіс Вашчанкі атрымліваўся інтымны і лірычны. Гэта улюбёная карціна сына мастака. На ёй ягоная прапрапрабабуля, якая пражыла 118 гадоў. Попросил моего бацьку подаровать ее мне. Самое цікавое, что нет, он мне не подаровал. Он скажет, коли я уйду, скажет, это она останется тебе. Гаўрыла Вашчанка – чалавек з Палесся, буслы, пагоркі, дубы, спрадвечныя сімвалы, моц, энергія гэтай зямлі на ўсіх ягоных палотнах. У нее удивительно проникновенные пейзажи. Это важное обстоятельство, потому что в пейзаже там не констатация факта, там не ручей, не дерево, а там есть некая глубинная энергия, которая мог позволить человек с такой невероятной искренностью. Прафесор Уладзімір Зінкевіч быў вучнем Гаўрылы Вашчанкі, які, працуючы ў Акадэміі мастацтваў, выгадаваў некалькі пакаленняў мастакоў. Парады, якія ён даваў, яны застаюцца на ўсё жыццё. А ты застаешься ўсё жыццё вучнем Вашчанкі. У палацы мастацтва больш як 60 твораў, але юбілейныя выставы адбываюцца яшчэ ў Нацыянальнай бібліятэцы і ў галерэі Гаўрылы Вашчанкі ў Гомелі. Александра Дорская, Белсад. 21 ліпеня ў музеі пленэры Дудуткі сустрэнуцца рыцары ўсіх клубаў Беларусі. У праграме «Бітва двароў» паказальныя масавыя бітвы, першы рыцарскі турнір, турніры лучнікаў, а таксама тэатралізаваная рэканструкцыя грунвальскай бітвы. Адбудзецца конны турнір на цельна-драўляных дзідах. То бок гэта будзе першая такая спроба ў нашай гісторыі аднавіць турнір па правілах 15 стагоддзя, калі гэта не тэатралізацыя, не выступы нейкіх каскадзёраў. Майстры-адмыслоўцы навучаць гасцей старадаўнім танцам і гульням, стрэлам з лука. Гандлёвыя шэрагі запрапануюць тэматычныя цікавінкі, а на музычнай пляцоўцы чакаюцца гурты Стары Ольса, фолькор, госці з Расіі, Ірландыі і Нямецчыны. Свята «Наш Грунвальд» пройдзе ў Дудутках 21-22 ліпеня. За ўжо хутка 4 гады свайго існавання тэатральны конкурс і міні-фестываль «Taken on Stage», які праводзіць брытыйская рада ва ўкраіне, стаўся адной з найбольш чаканых падзеяў у тэатральным жыцці. І зараз мы пабачым спектакль пераможцаў, дакладней «Псіхоз». Вядомую перадсмяротную п'есу ангельскай драматургіні Сары Кейн выконваюць 3 акторкі кіеўскага тэатру «Актор». Увасобіць вядомы скандальны тэкст пра псіхічны разлад і самагубства на ўкраінскай сцэне наважылася маладая львоўская рэжысёрка, улюбёнка публікі Роза Саркісян. Разам з трупою яна шукала спосаб абысці традыцыйнай інтэрпрэтацыі тэксту Кейн. Спробували подивитись на той текст під кутом кабаре. Мы паспрабавалі паглядзець на гэты тэкст з глядзяшча кабаре, такога музычнага кабаре. Мы спрабавалі знайсці дыстанцыю, іронію. Здаецца, у нас атрымалася. Людзі рэагуюць вельмі дзіўна. Нехта выходзіць у захапленне, іншыя кажуць, што гэта інфантыльнае мастацтва. Захоплений, хтось каже, що це якась інфантильна штука. Заяўкі на сёлетні конкурс брытанская рада прымае да канца ліпеня. Па выніку конкурсу сёлета адбяруць 2 спектаклі. Галоўнае патрабаванне да ўдзельнікаў тэкст мае належаць брытанскаму сцэнарысту, а пастаноўка адпавядаць пастаўленай тэме. Пераможцы атрымаюць грант на інсцэнізацыю, аўтарскія правы на тэкст сцэнарыю, дапамогу з рэкламай. Зі всієї України подаюць заявкі. З усёй Украіны туды падаюць заяўкі. Гэта цікавая гісторыя для тэатраў, для развіцця. Калі наш тэатр стаў фіналістам, потым мы атрымалі гэтую прэмію. Для тэатру гэта было проста перасоўванне на наступны ўзровень. Це було досить наступний рівень для тэатру. Сёлета кіеўскі тэатр «Актор» ізноў паспрабуе здзівіць брытанцаў і выйсці ў фінал «Taken the Stage». Гэтым разам п'есу рыхтуюць выпускнікі тэатральнай студыі, якая працуе пры тэатры. Адэля Дубавец, Белсад.
Маліцца нагамі і фотаапаратам. У градзенскім цэнтры гарадскога жыцця адчынілася фотавыстава «Каміно», прысвечаная шляху пілігрымаў у іспанскі горад Сантьяго де Кампастэла. Шлях Сантьяго святога Якуба ці Эль Каміно – старадаўні шлях пілігрымаў праз Еўропу ў іспанскі горад Сантьяго де Кампастэла, унесены ў спіс матэрыяльных каштоўнасцяў ЮНЕСКО з-за ўплыву ў сярэднявечча на развіццё еўрапейскай культуры. Фотограф Элан Лыскоў прайшоў свой шлях да Бога з камерай. Не толькі у строгіх варунках літургічных, але яшчэ ў такой свабодзе, такой романтыкі, сузірання на дрэвы. Ну вось. І таксама пілігрымка гэта такі магчымасць у трудных варунках штосьці большае сабе увидзець, убачыць. Адметнасць фотаздымкаў у тым, што зроблены яны на стужкавы апарат. Стужка дазваляла аўтару засяроджвацца і не рабіць шмат здымкаў, а сузіраць ды услухоўвацца, каб зразумець, што цяпер самае важнае. На апошняй у гэтым сезоне выставе ў Градзенскай галерэі ў цэнтры усяго 10 здымкаў, а ўбачыць іх можна да 31 ліпеня. Вольга Гардзейчык, навіны культуры.